У саманаў. Увечары таго ж дня яны дагналі трох аскетаў, трох схуднелых саманаў, і папрасілі дазволу стаць іх спадарожнікамі і вучнямі. Іх прынялі. У бліжэйшым паселішчы Сіддхартха падарыў сваё адзенне беднаму брахману. Цяпер ён насіў толькі павязку на сцёгнах, а кавалак палатна зямлістага колеру зрабіўся яго плашчом. Ён еў толькі раз на дзень і не еў нічога прыгатаванага на агні. Ён пасціўся 15 дзён, ён пасціўся 28 дзён. Плоць сышла з яго шчок і сцёгнаў. Уяўленні ўспыхвалі ў яго вялікіх вачах, на ссохлых пальцах адраслі доўгія пазногці, а на падбародку жорсткая кудлатая барада. Ледзяным станавіўся яго позірк, калі ён сустракаў жанчын. Пагарда крывіла яго вусны, калі ён праходзіў праз горад і заўважаў прыгожа апранутых людзей. Ён бачыў гандляроў, якія вялі свае справы, князёў, якія ехалі на паляванне, людзей у жалобе, якія аплаквалі сваіх памёрлых, прастытутак, якія прапаноўвалі сябе, лекараў, якія клапаціліся пра хворых, жрацоў, якія вызначалі дзень сяўбы, закаханых, якія цалаваліся, матак, якія баюкалі сваіх дзетак. І нішто не было дастойным у яго вачах. Усё ілгала, усё смярдзела. Ад усяго смярдзела хлуснёй. Усё адлюстроўвала сэнс, і шчасце, і прыгажосць, і ўсюды была неўсвядомленая падмена. Падман, хлусня. Горкі на смак быў гэты свет. Пакутай было жыццё. Адну мэту паставіў перад сабой Сіддхартха, адну адзінюткую – вызваліцца, вызваліцца ад прагі, вызваліцца ад жаданняў, вызваліцца ад мараў, вызваліцца ад радасці і гора. Памерці ў самім сабе, забіць сваё я, знайсці спакой, з спустошаным сэрцам, з вызваленай думкай стаць адкрытым цуду. Такой была ягоная мэта. Калі ўласнае я будзе пераадолена і памрэ, калі з апошнім болем змоўкне ў сэрцы апошняе жаданне, тады павінна прачнуцца тая глыбінная патаемная сутнасць, якая ўжо больш не я, але вялікая таямніца. Моўчкі стаяў Сіддхартха пад прамымі промнямі сонца, палаў ад болю, палаў ад смагі. Ён стаяў да таго часу, пакуль не пераставаў адчуваць боль і смагу. Моўчкі стаяў Сіддхартха пад бруямі дажджу. Вада сцякала з яго валасоў на адубелыя плечы, цякла па змёрзлых сцёгнах і каленях. Пустэльнік стаяў да таго часу, пакуль плечы і ногі не пераставалі мёрзнуць, пакуль ён не пераставаў іх адчуваць. Моўчкі сядзеў ён, скрыжаваўшы ногі ў зарасніках калючага хмызняку. З падпаленых ранак сачылася кроў, з нарываў выступаў гной, але Сіддхартха заставаўся нерухомым да таго часу, пакуль не пераставала цячы кроў, пакуль не знікаў смурод гною, пакуль не заціхалі раны. Сіддхартха вучыўся затрымліваць дыханне. Падоўгу седзячы з выпрастанай спіной, ён вучыўся абыходзіцца рэдкімі ўдыхамі, вучыўся спыняць дыханне. Разам з затрымкаю дыхання ён вучыўся запавольваць сваё сэрца, вучыўся запавольваць яго ўдары, пакуль яны не рабіліся рэдкімі і амаль не знікалі зусім. Па іншых новых правілах, успрынятых ад старэйшага самана, вучыўся Сіддхартха самаадрачэнню, вучыўся сузіранню. Ляцела над бамбукавым лесам чапля, і Сіддхартха прымаў чаплю сваёй душою, ляцеў над лесам і гарамі, быў чапляй, карміўся рыбай, галадаў птушыным голадам, крычаў птушыным клёкатам, здыхаў птушынай смерцю. Мёртвы шакал ляжаў на беразе ракі, і душа Сіддхартхі шмыгала ў труп, усялялася ў мёртвага шакала, ляжала на пяску, спухала, смярдзіла, гніла.
Яе рвалі на часткі гіены, яе з'ядалі сцярвятнікі, ад яе заставаўся шкілет, і яна рассыпалася ўшчэнт і развейвалася ў палях. Але памерлая, згніўшая, раструшаная ў пыл, вярталася душа Сіддхартхі, адчуўшы змрочнае зачараванне ад кругавароту, і, як паляўнічы, з новай прагай спяшалася далей, да таго прасвету, дзе спыніцца кругаварот, дзе скончыцца ланцуг прычын і пачнецца беспакутная вечнасць. Ён забіваў свой розум, ён забіваў свае ўспаміны, ён выслізваў са свайго «я» у тысячу чужых спараджэнняў, быў зверам, быў трупам, быў каменем, быў дрэвам, быў вадой, і кожны раз зноў прачынаўся у сонечных промнях або ў месячным святле і знаходзіў тое ж самае «я», якое б'ецца ў кругавароце, адчуваў смагу, пераадольваў смагу, адчуваў новую смагу. Шмат чаму навучыўся Сіддхартха ў саманаў і даведаўся пра шмат шляхоў, якія адводзілі яго ад уласнага «я». Шляхі самаадрачэння вялі яго праз боль, голад, смагу і стомленасць, праз добраахвотныя пакуты і пераадоленне пакут. Ён ішоў шляхам самаадрачэння праз медытацыю, праз чыстае мысленне, шукаючы ў пустэчы сэнс усяго. Пра многія шляхі даведаўся ён. Тысячы разоў пакідаў ён сваё «я». Гадзіны, дні напралёт заставаўся ён у «не-я». Але калі гэтыя сцежкі і адводзілі яго ад сябе, канец іх заўсёды прыводзіў яго назад. І хай тысячы разоў высхлізваў Сіддхартха са свайго «я», бег у нішто, бег у звера і камень, непазбежным было вяртанне, непазбежная была гадзіна, калі, прачнуўшыся ў промнях сонца альбо ў святле месяца, пад ценню лістоты ці пад шквалістым дажджом, ён зноў знаходзіў пакінутае «я», і зноў быў Сіддхартхай, і зноў адчуваў пакуты бясконцага кругавароту. Побач з ім яго ценем жыў Гавінда, ішоў тымі ж самымі шляхамі, гэтак жа выпрабоўваў сябе. Яны рэдка размаўлялі адзін з адным, калі гэтага не патрабавалі служба або практыкаванні. Часам яны хадзілі ўдваіх у вёскі і жабравалі, каб здабыць хадж для сябе і сваіх настаўнікаў. «Як ты думаеш, Гавінда?» – сказаў аднойчы Сіддхартха па дарозе ў вёску. «Як ты думаеш, ці далёка мы зайшлі? Ці дасягнулі мы мэты?» Гавінда адказаў: «Мы вучыліся, і мы працягваем вучыцца. Ты будзеш вялікім саманам, Сіддхартха. Хутка вучышся ты любому практыкаванню, часта здзіўляеш ты нават старых саманаў. Калі-небудзь ты будзеш святым, о Сіддхартха!» Сказаў Сіддхартха: «Мае вочы бачаць гэта інакш, мой сябар. Тое, чаму я за гэты час навучыўся ў саманаў, Гавінда, гэтаму я мог бы навучыцца хутчэй, прасцей. Сябар мой, у любой харчэўні забаўлівага квартала, сярод фурманаў і гульцоў у косці, я змог бы гэтаму навучыцца». І сказаў Гавінда: «Сіддхартха насміхаецца з мяне, сузіранню, затрымліваць дыханне, неадчувальнасці да голаду і болю. Як мог бы ты навучыцца ўсяму гэтаму сярод гэтых гаротных?» І Сіддхартха сказаў ціха, як быццам размаўляў сам з сабою: «Што такое сузіранне? Што такое вызваленне ад цела? Што такое пост? Што такое затрымка дыхання? Гэта ўцёкі ад «я», ад пакуты быць сабой. Гэта кароткае забыццё, гэта заглушэнне на кароткі тэрмін болю і бессэнсоўнасці быцця. Тыя ж самыя ўцёкі, тое ж самае забыццё шукае паганяты валоў, калі п'е ў карчме рысавае віно або какосавае малако, якое забрадзіла. І ён больш не адчувае сябе, і ён больш не адчувае пакутаў гэтага жыцця, і ён знаходзіць кароткае забыццё. Задрамаўшы над сваім кубкам рысавага віна, ён знаходзіць тое ж, што знаходзяць Сіддхартха і Гавінда,
калі ў доўгіх практыкаваннях яны выслізгваюць са сваіх целаў і знаходзяцца ў нея. Гэта так, о Гавінда? Сказаў Гавінда. Ты кажаш гэта, о сябар, і ўсё ж ведаеш, што Сіддхартха не роўны паганятаму валоў і Саман не роўны п'яніцы. Так, п'яніца знаходзіць забыццё, так ён атрымлівае на кароткі час прытулак і перадышку, але калі абуджаецца, ён зноў знаходзіць усё тое, ад чаго збег. І ён не робіцца мудрэйшым, ён не назапашвае ведаў, ён не паднімаецца ані на прыступку вышэй. І Сіддхартха сказаў з усмешкай: гэтага я не ведаю, я ж не п'яніца, але тое, што я, Сіддхартха, знаходжу ў маіх практыкаваннях і сузіраннях толькі кароткае забыццё, і што я гэтак жа далёкі ад мудрасці, ад выратавання, як дзіця ва ўлонні маці. Гэта я ведаю, о Гавінда, гэта я ведаю. І зноў, другі раз, калі Сіддхартха з Гавіндай пакінулі лес, каб папрасіць у вёсцы ежу для сваіх братоў і настаўнікаў, загаварыў Сіддхартха і сказаў ён: «О, Гавінда, мы на правільным шляху, мы набліжаемся да спазнання, мы набліжаемся да выратавання. І ці не можа быць так, што мы ходзім па крузе? Мы тыя, хто жадалі пазбегнуць кругавароту». Сказаў Гавінда: «Многае мы даведаліся, Сіддхартха. Шмат чаго яшчэ трэба даведацца. Мы не ідзем па крузе, мы падымаемся ўверх. Круг наш — гэта спіраль, і на шмат прыступак мы ўжо падняліся». Адказаў Сіддхартха: «Колькі гадоў, як ты думаеш, нашаму настарэйшаму Саману, нашаму высокашаноўнаму настаўніку?» Сказаў Гавінда: «Нашаму найстарэйшаму, напэўна, гадоў 60. І Сіддхартха сказаў: «Яму 60 гадоў, а нірваны ён так і не дасягнуў. Яму будзе 70 і 80, і мы, ты і я, будзем такімі ж старымі і будзем практыкавацца, і будзем пасціць, і будзем аддавацца медытацыі, але нірваны мы не дасягнем. Ён не, і мы не. О, Гавінда, я думаю, з усіх саманаў, якія толькі ёсць, напэўна, ніводзін не дасягне нірваны. Мы знаходзім суцяшэнне, мы знаходзім забыццё, мы імкнемся да фальшывых дасканаласцяў і падманваем імі сябе. Але галоўнага, дарогі ўсіх дарог, мы не знаходзім». «Не кажы, — сказаў Гавінда, — такіх жахлівых слоў, Сіддхартха. Як магчыма, каб сярод столькіх вучоных мужоў, столькіх брахманаў, шматлікіх суворых і шаноўных саманаў, столькіх шматлікіх старанных святых людзей, а ніводны не знайшоў дарогі ўсіх дарог?» Але Сіддхартха голасам, у якім было столькі ж смутку, колькі было насмешкі, ціхім, паўсумным, паўнасмешлівым голасам прамовіў: «Хутка, Гавінда, твой сябар пакіне сцяжку самана, па якой разам з табой ён так доўга ж ішоў. Я пакутаю ад прагі, о Гавінда, і на гэтым доўгім шляху самана прага моя не стала меншай. Заўсёды я шукаў ведаў, заўсёды ў мяне было безліч пытанняў. Я пытаўся ў брахманаў гадамі, я пытаўся ў святых ведаў гадамі, я пытаўся ў набожных саманаў гадамі. Напэўна, о Гавінда, было б гэтак жа добра, было б гэтак жа разумна і гэтак жа гаюча, калі б я пытаўся ў птушкі насарога ці шымпанзэ. Шмат часу я змарнаваў, Гавінда, так і не здолеўшы вывучыць сэрцам адну простую рэч, тое, што вывучыць нічога нельга. Я думаю, насамрэч не існуе таго, што мы называем вучэннем. О, сябар мой, існуе толькі веданне, і яно ўсюды, яно ёсць атман, яно ўва мне, і ў табе, і ў кожнай істоце. І я пачынаю думаць, гэтае веданне не мае горшага ворага, чым жаданне ведаць, чым вучэнне».
Тады Гавінда спыніўся на дарозе і, узняўшы рукі, сказаў: «Сіддхартха, не палохай свайго сябра такімі прамовамі. Сапраўдны страх нараджаюць словы твае ў сэрцы маім. І падумай, што было б з кастай брахманаў, са святасцю малітваў, з набожнасцю саманаў, калі б было так, як ты кажаш, калі б не было вучэння. У што, о Сіддхартха, у што ператварылася б усё, што на зямлі мае святасць, каштоўнасць і годнасць?» І Гавінда прамармытаў ледзь чутны двухкратковы з Упанішад: «То паглыбляецца з чыстымі думкамі і духам у атман, невымоўнае ў сэрцы таго хараство». Але Сіддхартха маўчаў. Ён стаяў з панурай галавой, абдумваючы сказаныя Гавіндай словы. І ён дадумаў іх да канца. Так, што ж застаецца з усяго таго, што здавалася свяшчэнным? Што застаецца, што вытрымлівае выпрабаванне? І ён пакруціў галавой. Без малога 3 гады дзялілі юнакі з саманамі іх жыццё, іх працу, як аднойчы невядомымі і вакольнымі шляхамі дайшла да іх вестка, ці то чутка, ці то легенда. Быццам з'явіўся нехта на імя Готама, узвышаны, Будда, які пераадолеў праклён свету і змог спыніць кола перараджэнняў. Настаўнік, акружаны вучнямі, не мае ні маёмасці, ні дома, ні жонкі. Ён ідзе па краіне ў жоўтым плашчы аскета, святасць агортвае яго светлы лоб. Брахманы і князі схіляюцца перад ім і становяцца яго вучнямі. Зноў і зноў то тут, то там узнікала, усплывала гэтая легенда, гэтая гаворка, гэтая казка. У гарадах яе абмяркоўвалі брахманы, у лесе саманы. Зноў і зноў трывожыла слых юнакоў імя Гатамы, Будды, якое вымаўлялася з захапленнем і са злосцю у патоках усхваленняў і ў патоках лаянкі. Як у краіне, дзе бушуе чума, раптам нараджаецца вестка, быццам з'явіўся нейкі лекар, нейкі мудрэц ці цудатворац, які толькі скажа, дуне, і гэтага ўжо дастаткова, каб вылечыць усялякага, каго закранула эпідэмія. Як потым гэтая вестка разлятаецца па ўсёй краіне, і ўсе пачынаюць яе абмяркоўваць, і адны вераць, іншыя сумняюцца, а трэція тут жа адпраўляюцца ў шлях, каб адшукаць таго мудраца, таго выратавальніка. Так разляцелася па краіне і гэтая легенда, гэтая казачная гаворка пра Гатаму, пра Буду, пра мудраца з роду Шак'я. Тыя, хто ў яго верыў, казалі, што яму адкрыты вышэйшыя веды, ён памятае свае ранейшыя жыцці, ён дасягнуў нірваны і ўжо не вернецца больш у кругаварот. Не будзе вынесены каламутным струменем пераўвасабленняў. Надзвычайныя і неверагодныя рэчы расказвалі пра яго. Ён тварыў цуды, ён перамагаў дэманаў, ён размаўляў з багамі. А ворагі яго і няверуючыя казалі, што гэты Гатама фанабэрысты спакушальнік. Ён праводзіць усе свае дні ў асалодзе, ставіцца з пагардай да ахвярапрынашэнняў, не мае вучонасці, не ведае клопату практыкаванняў, болю самакатавання. Але салодка гучала легенда пра Буду, чараўніцтвам павявалі расповеды пра яго. Такі хворы быў свет, так цяжка было несці ярмо жыцця, і вось, здавалася, забіла крыніца, зазвінеў прывабны пяшчотны голас, які суцяшаў. Гэта голас быў поўны цудоўных абяцанняў. Паўсюль, куды даходзіла гаворка пра Буду, паўсюль у землях Індыі абуджаліся юныя сэрцы, у іх усялялася мроя, у іх усялялася надзея, і ўсюды, у гарадах і вёсках, усякага вандроўніка, усякага чужынца, які прыносіў вестку аб узвышаным, аб Шак'ямуні, у сыноў брахманаў чакала сардэчная сустрэча. І да саманаў у лес, і да Сіддхартхі, і да Гавінды пракралася гэтая легенда, пратачылася павольнымі рэдкімі кроплямі,
набухлымі надзеяй і цяжкімі ад сумневаў. Яны мала размаўлялі пра гэта. Старэйшы саман не любіў легенду. Ён чуў, што гэты так званы Буда раней быў саманам і жыў у лесе, але потым зноў вярнуўся да зручнага жыцця і мірскіх асалодаў. І таму Гатаму гэтага ён і ў грош не ставіў. «О, Сиддхартха», – сказаў аднойчы Гавінда свайму сябру, – «я быў сёння ў вёсцы. Брахман запрасіў мяне ўвайсці ў яго дом, і быў у яго доме адзін сын брахмана з Магадхі. Ён на свае вочы бачыў Буду і слухаў яго вучэнні. Папраўдзе, у мяне сціснулася дыханне ў грудзях, і я падумаў сам сабе, калі б і мне, калі б нам абодвум, Сиддхартхе і мне, давялося перажыць той час, калі мы ўспрымем вучэнне з вуснаў дасканалага. Скажы, дружа, ці не пайсці нам туды паслухаць вучэнне з вуснаў Будды?» І сказаў Сиддхартха: «Заўсёды, о сябар мой, думаў я, што Гавінда застанецца з саманамі, заўсёды лічыў я, што гэта яго мэта – сустрэць свае 60 і 70 год у тых жа самых практыкаваннях і пастах, якія так упрыгожваюць жыццё самана. Але, аказваецца, я занадта мала ведаў Гавінду, я мала ведаў ягонае сэрца. І значыць, цяпер, дарагі мой, ты хочаш уступіць на новую сцежку і ісці туды, дзе прапаведае Будда сваё вучэнне?» Сказаў Гавінда: «Табе падабаецца кпіць. Вечна ты насміхаешся, Сиддхартха. А хіба табе самому не хочацца, каб у цябе прачнулася жаданне паслухаць гэтае вучэнне? І хіба не сказаў ты мне аднойчы, што нядоўга ўжо табе ісці шляхам самана?» Тады усміхнуўся Сиддхартха, як звычайна, і ў голасе ягоным застаўся цень насмешкі, але з'явіўся і цень смутку. «Усё дакладна, Гавінда, усё дакладна ты кажаш. Не падманвае цябе твая памяць. Але ўспомні, бо і іншае ты ад мяне чуў, што недаверлівы я стаў да вучэння і вучэнняў і стаміўся ад іх, што слабая вера мая ў словы, якія ідуць да нас ад настаўнікаў. Што ж, я гатовы, дарагі мой сябар, паслухаць гэтае вучэнне, хоць адчуваю сэрцам, што лепшы плён яго мы ўжо спазналі». Сказаў Гавінда: «Гатоўнасць твая цешыць маё сэрца, але скажы, як такое магчыма? Як можа вучэнне Гатамы яшчэ да таго, як мы яго пачулі, падарыць нам ужо свой лепшы плён?» Сказаў Сиддхартха: «Нацешымся гэтым плёнам і пачакаем далейшага, о Гавінда. Плён вучэння Гатамы, за які мы ўжо зараз павінны дзякаваць яму, у тым, што яно адводзіць нас ад саманаў. Ці падарыць яно нам яшчэ нешта іншае і лепшае, гэта мы ўбачым, дружа мой, бо мы ўмеем са спакойным сэрцам чакаць». У той жа дзень Сиддхартха сказаў найстарэйшаму саману, што ён прыняў рашэнне і хоча яго пакінуць. Ён сказаў гэта найстарэйшаму з ветлівасцю і сціпласцю, якія належаць малодшаму і вучню, аднак саман, даведаўшыся, што абодва вучні хочуць яго пакінуць, разгневаўся, пачаў крычаць і ўжываць вельмі грубую лаянку. Гавінда спалохаўся і збянтэжыўся, але Сиддхартха, наблізіўшы вусны да вуха Гавінды, прашаптаў: «Зараз я пакажу старому, што таму-сяму ў яго навучыўся». Ён устаў перад найстарэйшым і, сканцэнтраваўшы душу, злавіў позірк самана, і позіркам ён уціхамірыў яго, прымусіў змоўкнуць, адабраў у яго волю, падпарадкаваў яго і загадаў яму выконваць пакорліва тое, што ад яго патрабавалася. Стары маўчаў, яго воля была паралізаваная, вочы застылі, рукі павіслі ўздоўж цела, ён быў бяссільны, ён паддаваўся чарам, ён павінен быў выканаць загад. І стары нізка пакланіўся,
благаславіў іх і здаўлена прамармытаў добрае пажаданне на дарогу. Юнакі адказалі з падзякай на паклоны, адказалі на пажаданне і, развітаўшыся, адышлі. Па дарозе сказаў Гавінда: «О, Сіддхартха, ты большаму навучыўся ў саманаў, чым я ведаў. Зачараваць старога самана – гэта цяжка, гэта вельмі цяжка. Сапраўды, калі б ты застаўся там, ты хутка навучыўся б хадзіць па вадзе». «Не адчуваю патрэбы хадзіць па вадзе», – сказаў Сіддхартха. «Пакінем гэтае ўмельства старым саманам. Няхай забаўляюцца».